Навошта ў Менск прыляцеў кіраўнік хунты М'янмы? Роза Турарбекова пра альянс дыктатураў. Як жыве асабістая лекарка Лукашэнкі? Расследаванне бюро пра раскошнае жыццё Алены Казак. Уладу ўводзяць абавязковую праверку на бясплоднасць жанчын ад 18 да 39 гадоў. Клопат пра здароўе жанчын ці пра дэмаграфічную бяспеку. МУЗ Беларусі абвясціла ў вышук 2 колішніх гульцоў футбольнай зборнай краіны. У Менску пачынаецца завочны працэс супраць каліноўцаў. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 20 жніўня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. У Менск пасля візіту ў Маскву прыехаў кіраўнік М'янмы Мін Аунг Глайнг. Ён ачольваў вайсковы пераварот у краіне, а потым па выніках выбараў стаў яе прэзідэнтам. Ён плануе правесці сустрэчу з Александром Лукашэнкам, а перад ёй сустрэўся з прэм'ерам Беларусі Александром Турчыным. Ён возьме ўдзел у цырымоніі адкрыцця пасольства М'янмы ў Менску. У М'янме дагэтуль працягваецца грамадзянская вайна паміж вайсковай хунтай і этнічнымі ўзброенымі групоўкамі. Што звязвае Беларусь з М'янмай? Отношения между Белоруссией и Мьянмой развивались на самом деле неравномерно. Мы наблюдаем активизацию двусторонних отношений последний буквально год-полтора. В целом говорить по большому счету не о чем, кроме того, что мы с вами наблюдаем определенный альянс диктатур или диктаторов, которые все больше и больше контактируют между собой. В американской, например, прессе пишут о том, что речь идет о создании такого альянса после начала военной операции американской против Ирана. И Беларусь, Мьянма в данном случае не является исключением. Экономические и торговые отношения развиваются крайне слабо. Единственное, что за последний год, по заявлениям официальных властей, произошло удвоение, по-моему, товарооборота, но изначально, если мы возьмем за точку отсчета тот товарооборот, который был в 2025 году, это порядка около, по-моему, 16 или 17 миллионов долларов, то, честно говоря, говорить не о чем. Журналісты і расследавальнікі бюро атрымалі доступ да асабістага фотоархіву Алены Казак, лекаркі, якая шмат гадоў уваходзіць у найбліжэйшае атачэнне Александра Лукашэнкі. Паводле расследавання Казак вядзе раскошны лад жыцця. У Беларусі яна ездзіць на прэміяльным BMW X5, носіць дарагое адзенне і ўпрыгожванне люксавых брэндаў. У 2020 годзе Казак публічна падтрымала ўлады Беларусі і выступала супраць, як яна казала, навязаных з захаду думак. Разам з Дмітрыем Баскавым і Наталіяй Эйсмонт асабістая лекарка ездзіла па менскіх дварах і зрызала бел-чырвона-белыя стужкі. Кіберпартызаны выявілі тэлефонны нумар Алены Казак на плошчы Перамен у дзень, калі быў забіт Роман Бандарэнка. Улады абвясцілі ў вышук 2 былых гульцоў нацыянальнай футбольнай зборнай Мікалая Золатава і былога брамніка Геннадзя Туміловіча. Паведамляе выданне «Трыбуна». Цяпер Золатаў знаходзіцца ў Малдове. Ён асуджаў гвалтоўныя дзеянні ўладаў Беларусі і расійскае ўварванне ва ўкраіну. У вышук абвясцілі Геннадзя Туміловіча, былога брамніка зборнай Беларусі, які цяпер жыве ў Ізраілі. Туміловіч згуляў за нацыянальную зборную 32 матчы. У 2001 годзе яго прызналі найлепшым футбалістам Беларусі. Туміловіч неаднаразова крытыкаваў улады Беларусі і спартовых чыноўнікаў. МУЗ Беларусі таксама абвясціла ў вышак Александра Лаўрыновіча, дэпутата Магілёўскага гарсавету і прадусара прапагандысцкіх праектаў, у тым ліку пра ўладнага маратона адзінства ў Берасці, але не праз крытыку ўладаў. Паводле крыніцаў люстэрка яго шукаюць паводле крымінальнай справы, звязанай з карупцыяй і арганізацыяй гарадскіх мерапрыемстваў у Берасці. Лаўрыновіч вясной з'ехаў з Беларусі адну з краінаў еўразвязу. Беларускіх жанчын ва ўзросце ад 18 да 39 гадоў падчас дыспансерызацыі ў абавязковым парадку будуць правяраць на бясплоднасць. У іх правераць запас яйкаклетак і возьмуць аналізы на гармоны. Паводле Мінздароўя гэта дазволіць своечасова выявіць рызыкі бясплоддзя. Для мяне гэта даволі кантраверсійная навіна, бо асабліва з погляду таго, як яна падаецца. З аднаго боку, як быццам гэта вельмі добра, гэта пашыраюцца магчымасці жанчын ведаць пра сваё здароўе, у тым ліку рэпрадуктыўнае, а менавіта на падставе інфармацыі мы можам прымаць больш правільныя рашэнні. Але з іншага боку, я бачу тут хутчэй не клопат пра здароўе жанчыны, а менавіта жаданне дзяржавы вырашыць праблему малой нараджальнасці менавіта праз розныя медычныя спробы.
Да гэтага было пашырэнне магчымасцей, зараз дадатковая дыспансерызацыя. Гэта, канешне, добра, але я ўпэўнена, што не ў медыцыне ляжаць галоўныя праблемы таго, чаму беларускі не прымаюць рашэнне нараджаць. А дзяржава, яна як быццам не бачыць гэтых галоўных праблем. А для жанчын старэйшага ўзросту ў межах дыспансерызацыі прадугледжаныя таксама скрынінгі на рак малочнай залозы і астеапароз. Гэтыя захады робяцца ў рамках году беларускай жанчыны, абвешчанага Лукашэнкам. У Беларусі з 19 чэрвеня дзейнічае адміністрацыйная адказная за так званую прапаганду бяздзетнасці. Ан заявіла, што гэта абмяжоўвае свабоду выказвання і права жанчын самім вырашаць, мець дзяцей ці не мець. У Мінску нараджальнасць амаль удвая ніжэйшая, чым ва ўкраіне, якая жыве ва ўмовах вайны. Улады спрабуюць спыніць дэмаграфічны спад абмежаваннямі на аборты і прапагандай традыцыйных каштоўнасцяў. Эксперты звязваюць нізкую нараджальнасць, у тым ліку з масавай міграцыяй і нежаданнем завозіць дзяцей у цяперашніх умовах у Беларусі. У ноч на 20 жніўня расійскія войскі нанеслі масіраваны ракетна-дронавы ўдар па Кіеве, Кіевскай вобласці і Дніпры. У Киеве загінулі 12 чалавек, яшчэ 33 атрымалі раненні. Пашкоджаныя жылыя дамы, лякарня і склады. Ратавальнікі працягваюць пошук людзей пад заваламі. Расійскія войскі атакавалі ўкраіну 44 ракетамі і 168 дронамі. Украінскія сілы СПА заявілі пра знішчэнне 39 ракет і 145 беспілётнікаў. 21 жніўня ў Киеве абвешчаны днём жалобы па загінулых. У меня собака, сын на фронте, его собака бордер-колли, еще кошка у меня. Я не помню, как я схватила только телефон и выбежала в коридор, и волной выбивает двери. У меня до двери мы еле вышли, и вот так вот с ней выбежали, и она впереди меня побежала и пропала. Все, и вот это я все время хожу и ищу. И все. Дэзи! Где ты спряталась, моя собака? Что я Юре скажу? Дэзи! Менскі гарадскі суд пачаў завочны судовы працэс супраць 5 прадстаўнікоў і ўдзельнікаў палка імя Кастуся Каліновскага. Гэта добраахвотніцкае вайсковае фармаванне беларусаў, якія далучыліся да Ўкраіны ў вайне супраць Расіі. Як паведамляюць праваабаронцы вясны, завочна судзяць Мікалая Бойку, Юрыя Макітава, Наталлю Нікіціну, Крысціну Станкевіч і Міхаіла Чупрынскага. 56-гадовая Наталья Никитина была палізняволеная, асуджаную ў 22 годзе паводле шэрагу артыкулаў, уключна з абразай Лукашэнкі. Яна выйшла на волю ў студзені 23 году. За дзеянні, якія ставяць у віну каліноўцам, заканадаўства Беларусі прадугледжвае пакарання да пажыццёвага зняволення або смяротнай кары. Некалькі гадоў таму беларусы хутка сабралі вялікія грошы на аперацыю на пазваночніку для былога палітвязня Віталя Тысева. Як ён маецца сёння і з якімі праблемамі сутыкаецца, раскажа Ганна Ермакович. 3 гады таму беларусы сабралі больш за 55 тысяч еўра на тэрміновую аперацыю для Віталя Тысева, каб яго не паралізавала. Як мужчына жыве цяпер? Праблемы са здароўем у Віталя рэзка абвастрыліся пасля падзеяў 20-го году. Падчас пратэстаў яго затрымалі і збілі, а пасля сутак у ізалятары пачалося запаленне. У выніку развілася цяжкая хвароба хрыбетніка, суставы пачалі зрастацца. У 23-м годзе ў нямецкай клініцы Шарытэ яму зрабілі складаную аперацыю. Яна прайшла паспяхова, але пэўныя праблемы са здароўем засталіся. Цяпер Віталь разам з партнеркай Наталляй жыве на лецішчы ў польскім Шчэціне, недалёка ад мяжы з Нямецчынай. Плошча іхняга дамка 25 квадратных метраў. Частку памяшкання Віталь дабудаваў сам, правёў ваду, праклаў трубы і нават склаў печку, якой цяпер ацяпляюць жытло. Сітуацыя з працай у Віталя складаная. Пра стан здароўя ён можа працаваць не ўсюды, а на некаторыя прыдатныя яму вакансіі паводле яго патрабуюць польскага грамадзянства. Таму мужчына падзарабляе рамонтам ноутбукаў. Да таго ж, Віталь пакуль не атрымлівае ў Польшчы пенсію па інваліднасці. Паводле яго беларускі бок не пацвярджае працоўны стаж. Тым не менш, падсумоўваючы, Віталь Тысеў сцвярджае: дзякуючы беларускаму гаспадарству ўсё добра. Гэта былі навіны 20 жніўня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вами была Ганна Соусь. Пабачымся.